Ну што ж, шаноўнае спадарства, застаецца прыблізна 10 хвілін да пачатку канцэрта. Пакуль гэта, як это ідзе нас, як это называется, пакуль усё строится, а это, не, ну, музыкі-то уже адчэкаліся. Усё добра. Зараз, ну, так, 10 праз 10 хвілін усё пачнецца. Таму далучайцеся, глядзіце, насалоджвайцеся. Угу, зараз смещу вот так вот, как было бачно все. А яшчэ вось такой херні у тебя не мало? Нема. Я ж тебе подарил еще одну. Давай. Стой. С копеечной. Ну, я каштую, ну, 30 и 35 злотых. О. О. Так. Спадарства, вітаю, хто до нас долучился. Пакуль чакаем. Два раза уже спяваў эту песню, а потом рабіў сабе міласць с этой песней. Ну, першы раз просто сам, а другі раз было юбилей, ну, короче, малюем, или мы давай спявай. У цябе ёсць спявай. Я говорю, «Ну, с твоим голосом, давай». Так. Кого будем приглашать? Это Facebook. Я же. Это один на Facebook радио распределение. Творческий беспорядок на сцене. Ну, не худшая коммутация. Ну, тоже. Не, Далеко не коммутация нормалевая. Ты ж заўсёды у нас як? Сцена вышэй, Да, не так. Так, до нас долучаюцца люди, гляжу. Вітаю, шаноўнае спадарства, вітаю ўсіх, хто далучыўся. Хуценька ўжо пачнецца канцэрт. Так што чакаем. Чакаем. Нагадваю, што сёння канцэрт Алеся Дзянісава, якога ну як-то, колькі тут прайшло часу, его признали экстремистом. Вось і ён сам уже ходзіць тут. Усе гатуюцца. Сёння будзе і Денисов, гурт полторы человеки, с полторы человека. Ой, зараз я уже не памятаю, что там, не могу я поглядеть у нашу афишу. Ваня, Ваня. А, Я же просил замутировать. я не услышал. Я после саундчека сказал, замутирую банджо гитару, потому что я не могу выключить. И ты когда это забыл. Так что это более... А не, это в мониторах только. Ну, в колонках не было. Их не жалко. В колонках не было. Олег, ты стиль дал нашим? Стиль дал свой? Закинул, нет? А ты ж не можешь? Як я зараз закину? Он став. Тут ёсць, бачыш? І у тебе павінна Что? Поделиться. И ты не выйдешь с этого, а поделишься. Нет, это конференция. Зараз вопрос мне не потрібний. Где, на зорочке? Нет. Ёсць поделиться. Мне только пока ссылок. Зрители. Олег, у мяне гэтага няма. Я зараз поділитися не могу. Что это? М? Какой-то скачок только что был. Наверное. Ну, я не знаю, что у нас сигнал был. Телефон. Да. То я буду рабіць. А, ты будешь рабіць? Я еще Хлопцы там по пиву. Витя включился. Витя, вітаю. Так, у нас кто глядит? Евген Зверев, Сергей Маврин, Ира Кия, конечно же, Баб Доволи, Витя так само есть. Добра. Будешь Вася тримать, дома буду ходить. Чего? Тримать телефон? А ты куды А я буду ходить по занятиям. Ты куды здымаеш? В эфир выходит, только в Инстаграме. А, ну добра. Ну буду трымаць, ну што рабіць. Не будем ніяких шансів. Так, ви не починайте музику. Добре, я... Де? Юрс, не буде ніяких оперативних. Все тут, все тут. Бачите? А вот будешь выбивать. Ну, если сказал заранее, где есть какой ну, короче, забег. Зараз поднимається. Спробую ровно. Не, ну, да, бачите, конечно. Як зробити? Ага. Ага, ось ще Олександра Доброва. Вітаю, вітаю. Вітаю, так само долучилися до нас. Хуценька пачнём. Пакуль вольна. Может, тебе, конечно, ты изолента. У тебя есть изолента. Угу. Должен ли я продолжать? Мікрофон это... Не-не-не, я... А, прымацавацца. Не, у меня вось прыйшло гумкі. Саня, дай, выключай музыку. Всё? Вітаю ўсіх, хто прыйшоў. Сядайце паўтулей. Гэта першая спроба нашай асацыяцыі штосьці падобнае зладзіць. І, як заўжды, Алесь Дзенісаў у нас наперадзе. Чаму? Быў такі у нас праект, што калі мы зразумелі, што прыязджаюць людзі, дзе палітвязні, трэба мець нейкія свае стасункі паміж сабой. Трэба наладжваць і адносіны, наладжваць і новы быт, новае жыццё, хай у замежжы. Галоўнае, каб вольныя. Мы пачалі збірацца на Вісле. Маленькімі супольнасцямі, маленькімі купкамі. Потым всё болей і болей, урэшце зараз гэта ўжо існуе як цэлы фэст. Так, я згодны, што всё, што мы тут робім, гэта вельмі цудоўна, але ў гэты час людзі сядзяць. Шкада, на сягонняшні час гэта таксама адзін з выхад, адзін з барацьбы. Казаць і за гэтых людзей, спяваць ім, трымаць за іх голас. Вы ведаеце, калі я сидзеў у калоніі, да нас дайшлі звесткі, што дзесьці ў Таліне узладжаны канцэрт, дзе прысутнічалі фотапалітвязні. Яны ў нас тут таксама прысутнічаюць. Ужо не ў якасці фота. Я бачу здесь шмат людзей, яны палітвязні. Хтосьці скажа былыя, а я скажу, што прытрымліваюся поглядаў такіх, што былымі мы станем тады, калі ў тых гарадах, дзе атрымалі на родной бацькаўшчыне, з нас будуць сняты все абмежаванні. А пакуль мы палітвязні, адбыўшыя свой тэрмін і знаходзячыся ў статусе прымусовай дэпартацыі. Але ж жыццё ёсць жыццё. І яно заўжды штосьці здоравае, цікавае, нечаканае. Вось так некалькі дзён назад мы ўсе ведаем, што акаўнт Дзецюкоў быў прызнаны экстрэмісцкім. З чым, конечно, віншую. Оу! Гэта вялікі гонар. Але ў маім жыцці быў такі цікавы выпадак. У 20-м годзе, калі мяне затрымлівалі, я з горада Пружан. І хто ведае, што гэта за горад, ведае, які ў яго сцяг, які ў яго герб. І ў адным з пратаколаў у маім было напісана: «Затрыманы за тое, што выказваў супраціў уладзе шляхам таго, што трымаў у руках невядомы сцяг з выяваю змеі, у пашчы якой знаходзілася дзіця». Пазаўчора я гляджу Алеся канал, дзе дзецюкам прызналі экстрэмісцкім яшчэ за тое, што ў іх лога у выглядзе сэрца з курыльнымі трубкамі. Нават вымавіць і все цяжка, таму што пачынаеш рагатаць, і ўсё. Вось. Ідэя гэта у нас давно была. Дзякуй вялізны, што Дзеніс яе падтрымаў. Мала таго, як і на фэсце, пра які я толькі што распавядаў, ён далучыўся адзін з першых. Так і тут, на вось такіх імпрэзах. Я, мусіць, выкажу не ад аднаго сябе слова падзяку. Тое, што нашы канцэрты, івенты, тым больш, што ў нас не зусім канцэрт, все, што тут зрабілі, все, што тут знаходзіцца, тая смачная кухня, якая вас чакае, гэта все зроблена рукамі палітвязняў. Палітвязняў жыццё тут у замежжы складаецца па-рознаму. І мы паспрабавалі яшчэ ў дадатак паказаць тое, што нашы людзі, яны ўжо пачынаюць тут свой маленькі бізнес. Яны пачынаюць тут працаваць. Гэта вельмі годныя і цудоўныя людзі. Я вельмі спадзяюся, што ўсім будзе падабацца. Ну а зараз, мажліва, некалькі слоў Алесю на пачатку. Давай. Дзякую Алегу і ўсім, хто прыйшоў. Ну, добра, все, што прыйшоў, я потым скажу пазней. Значит, я яшчэ раз паўтаруся, што гэты канцэрт не ў мой гонар, не всякие там 50-годдзі і не всякие эти экстремизмы. Потому что, в принципе, экстремистом-то я уже тройчы, у меня уже три тут медальки висит. Потому что Белсат, потом сам асабіста, вораг народа, да, эти, нет, не вораг народа, вораг державы, да, враг государства. Фильмы такие есть некие, с каким-то черноскурым актором, это не важно. А третье, вот да, зараз вот еще и зовут. Слухайте, я, может, под час концерта что-нибудь скажу, а так я просто скажу, что мне неяк склалася такое сяброўства з Беларускай асацыяцыяй палітвязняў, хаця я сам не палітвязень, я толькі на сутках бываў, ну, в сэнсе, мог бы сидзець, гэта дакладна. Вось, ну, як мінімум три артыкулы я ведаю крымінальныя, здагадваюся, яшчэ нейкія. Вось, і таму, ну, скажем так, моя душа близка. І лёс мой, судьба таксама ну, могла быць цалкам адзін адлюстроўваць то, што прайшлі людзі. Я ведаю, што мы прайшлі ад. І таму, калі яны звяртаюцца, я заўсёды адгукаюся, і, як ужо было сказано, што фэст, но это не был фэст, это просто такая была, пробачьте, пьянка, вось, на беразе Віслы. Потом это уже ператварылася ўжо штосьці такое сур'ёзнае. Вось. Ну і не толькі я, і, там, і Дзяніс Шматко, і, з якім мы супрацоўнічаем, і Сярожа, таксама тут прысутнічае. Вот у нас якбы, раней у нас была одна дуда, а цяпер уже ажно две, можа быць. Вось. І, добра, я уже зашмат кажу. Значит, сам этот канц, як вы зразумелі, панядзелак так сабе дзень праводзіць, але у меня просто текущий бегучий график, і вельмі цяжка знайсці вольную суботу ці пятніцу. Вось, і таму, калі ёсць магчымасць, ну, давайте зробім. І дзякую. вялікі Белдому за то, што нас прыюцілі, як кажуць. Значит, першымі выступяць паўтары чалавекі. Вельмі такая самакрытычная назва. Вось, я, ну, в самы апошні момант, як бы, у меня просто так стрельнула в голову і іх запрасіць. Ну, і запрасіў іх, в афішы няма. Потым Алесь Яшчанка, потым я сольна і яшчэ частку некую з хлопцамі сыграем. Всё, карацей, рыхтуйцеся, это самое, потым вас яшчэ ежа чакае. Вось. Добрага праслухоўвання. Дзякую. Усім вітанне. Як вы ўжо чулі, зараз будзе граць, можа быць, нават спявае гурт «Паўтары чалавека». Гісторыя пра тое, што на нашай роднай мове размаўляюць паўтара чалавека. Вось. І хацелася пачаць, па-першае, з той самай песні, з якой, напэўна, і пачалося напісанне песень. І гэта песня была напісана яшчэ тады ў Гародні. І, ну, таксама дзякуючы Алесю Дзенісаву, бо ён быў адзін з тых людзей, якія рэдактавалі шчыльна гэтую песню. Таму песенька з назвай «Даруй». Даруй за ўсё мне, тата, матуля, хопіць слёз. Мая краіна стогне, цяпер гэта мой лёс. Мой лёс шукаць сяброў. Знішчалі чэрці ў чорным людзей сярод двароў. Навошта так, навошта, ці вораг быў я вам? Навошта білі цётку, што крочыла ў храм? Навошта сцягі рвеце, ці то варожы сцяг? Народ цяпер пагоня, нас не спыніць ніяк. Нас не спыніць ніяк. Даруй за ўсё, бабуля, бо зброю ў рукі ўзяў, але ж свайго народу я пальцем не кранаў. Я быў народнай хвалі, са сцягам на кані, з'явілись д'яблы ў чорным, за краты павялі. Навошта так, навошта, ці вораг быў я вам? Навошта білі цётку, што крочыла ў храм? Навошта сцягі рвеце, ці то варожы сцяг? Народ цяпер пагоня, нас не спыніць ніяк. Нас не спыніць ніяк. Даруй, дзядуля родны, я перайшоў мяжу. Мая краіна раптам прачнулася ад сну. Прачнуліся ўсе людзі, і расквітнеў народ, як тыя партызаны. Дзеда, дзе ж твой кулямёт? Навошта так, навошта, ці вораг быў я вам? Навошта білі цётку, што крочыла ў храм? Навошта сцягі рвеце, ці то варожы сцяг? Народ цяпер пагоня, нас не спыніць ніяк. Нас не спыніць ніяк. Ну, карацей, хацелася бы звярнуцца трошкі да нашай назвы і Усё ж такі узгадаць некаторыя правіла беларускага правапісу, калі гэта можна так сказаць. Вось. І узгадаць пра тое, што ўсё ж такі давайте як мага больш падтрымліваць свайго, карыстацца сваім, ну і так далей. Шыши. З дзяцінства казалі: «Говори нормально, русский великий, ты по-белорусски да слыху не ўспрымальны». Але ж у маёй галаве ды ў маёй душы жышына заўсёды, жышына заўжды, жышы жысты. І па-іншаму не будзе, у кароткае хрумкае у нашай грудзі жышы чысты. І па-іншаму не будзе, у кароткае хрумкае у нашай грудзі. У школе таксама адні грамацеі толдычылі значнасць мовы расійскай. На што нам усё гэта? На што беларусам? У кароткае ў сэрцы, у кароткае знак. Жышы жысты. І па-іншаму не будзе, у кароткае хрумкае у нашай грудзі. Жыве Беларусь, Беларусь, жыві, пакуль жывая мова, будзем жыць і мы. Шануй сваё, рабі гэта модным, мо тады пачне адчуваць сябе годна. Жышы чысты. І па-іншаму не будзе, у кароткае хрумкае у нашай грудзі. Жышы чысты. І па-іншаму не будзе, у кароткае хрумкае у нашай грудзі. А є, ви файні хлопці! Дзякуй, Верка, дзякуй. Слухайце, ёсць такая справа, што, на жаль, мы жывем у такой рэчаіснасці, што шмат людзей, якія зараз пакутваюць праз свае нейкія прагнення, праз нейкія свае мары, папросту праз тое, што людзі хацелі бы неяк адчуваць сябе больш вольна. І наступная гісторыя — гэта гісторыя пра шмат тых людзей, якія сядзяць зараз у гэтай зале. Гэта гісторыя пра музыкаў, якія вымушаны былі з'ехаць. Песня з назвай «Грай». Грай. Як твае суайчыннікі, ты ў эміграцыі. Жывеш на жывосці, канешне, маеш рацыю. Стомлены, злы, не маеш што з'есці, стаіш на вуліцах Варшавы, ты спяваеш песні. Спяваеш, бо грае душа, спяваеш, бо рвецца сэрца, здаецца, ніхто не разумее цябе, ніхто не пусціць цябе пагрэцца. Грай, музыка, грай сваю музыку, хай вее завее, ідуць дажджы. Грай, музыка, грай сваё, хай ніхто не разумее твае міражы. Грай, музыка, грай сваю музыку, хай вее завее, ідуць дажджы. Грай, музыка, грай сваё, хай ніхто не разумее твае віражы. У прыцемках выйдзеш на бераг Віслы, распаліш агонь, ды пусціш дым. Ты зноў адзін, пад гэтым небасхілам ты зноў, як калісьці, малады, нібыта ні Вісла небам і не. З сябрамі, нібыта на вячэру. Багата стол убраны, не сам з сабой гамоніш, а з братамі. Грае музыка, грай сваю музыку, хай вее, завее, ідуць дажджы. Грай, музыка, грай сваё, хай ніхто не разумее твае міражы. Грай, музыка, грай сваю музыку, хай вее, завее, ідуць дажджы. Грай, музыка, грай сваё, хай ніхто не разумее твае міражы. Нічога, мой родненькі, браце, трымайся. Бяры заплечнікі, святочны настрой, бяры гітару. І зноў пасля ад'езду будзе бемоль. Усё неўзабаве скончыцца хутка. Кагосьці пахочуць кулі, а каго цыгарэты. Ды алкаголь. Трымайся за праўду, па жыцці з усмешкай. Не гледзячы на тое, што было тады, мы зноў адбудуем, мы вернем краіну, мы зруйнуем усе муры. Грай, музыка, грай сваю музыку, хай вее, завее, ідуць дажджы. Грай, музыка, грай сваё, хай ніхто не разумее твае міражы. Грай, музыка, грай сваю музыку, хай вее, завее, ідуць дажджы. Грай, музыка, грай сваё, хай ніхто не разумее твае вершы. Хай ніхто не разумее твае вершы. Дзякую! Ну і напрыканцы нашага выступу вот што хацелася бы сказаць, што, па-першае, на жаль, таксама на жаль, таксама рэчаіснасць, таксама лёс. Таксама так адбываецца, што шмат хто з нас, шмат хто з беларусаў удалілі ад сваіх родных, не мае магчымасці пабачыцца, прытуліцца, атрымаць нейкую цеплыню і так далей. Ну, на жаль, таксама пакуль няма нейкіх больш вясёлых песен, але яны будуць абавязкова. Будуць, будуць. А? Пасля. Вось, і зараз песня з назвай «Залатай». Залатай, залатай мне, маці, раны, што нясу, я нясу іх праз жыццё. Не крычу, не крычу, а воўкам выю ад таго, што губляецца сваё. Падарыла, падарыла мне маці крылы, каб лятаць да аблакоў. Успамін мне не дае спакою той час, калі ўсё было гульнёй. А ці ведаеш, не трэба. І душу супакой. Залатай, залатай мне, маці, раны, як немаўлятку прытуліўшы да грудзей. Я засну, але яшчэ пачую тваё сціплае: «Сынок мой любы, я з табой». Сынок мой любы, я с тобой. Паважанае спадарства, так адбываецца, што, на жаль, не толькі беларусы ў эміграцыі вымушаны пакутваць, але і часамі так атрымоўваецца і ўсё часцей, што шмат беларускіх месцаў зачыняецца. На гэты раз зачыняецца Бэкдар-бар. І ўсіх сардэчна запрашаем 30.04 на 19 гадзіне разам з намі, іншымі гуртамі, якія будуць выступаць, так сказать, у апошні вайб, нармалёва праводзіць час да самага рання. Сардэчна запрашаем. 30.04, 19 гадзіне. Дзякую. З вамі быў гурт «Полтора человека». Дзякуй! У! Алесю, яшчэ раз з днём нараджэння. Дзякуй! Вот полторы человека. Андрей и Леша. Буду так. Отак от. Треба всередину йти. По-любому. От я не сказав, 19. Я ж не пам'ятаю. Ну, це ж треба шукати афішу. Завтра буду ще одну афішу виставляти у себе на радіо. Так, маленький перерыв. І зараз. Прывітанне ўсім. Тут хвілінка патрэбная нам, каб раскласціся Включи пакуль музыку. і выбраць інструменты. Можна полить, посікати. Так не треба. Ще. Спадарства! Дзякуй. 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 Так, маленькі перапынак. Зараз трошкі пачакаем. Хлопцы трошкі пастрояцца, но ўсё ж такі, прабачце, гэта ўсё ж такі жывы выступ. А у нас жывы эфір. І спадарства, дзякуй за тое, што далучыліся да нас. Ну што, працуем. Музыку выбрать. Там, Уже горонца? Горонца? Все, замечательно. Блин, конечно, грамотно. Там телефон тримай. Можно сам решил замацевать тут. Давай-ка я вам Будь ласка. Так, господарство, ми зараз зробимо два. Ну што, сябры, можа, паціху пачынаць? Што тут цягнуць? У нас Зараз, Добра, зараз. зараз будуць вяртацца, як мы пачнём граць, напэўна. Няма праблем. Алесь Дзянісаў, з 50 годзін цябе віншуем. Вось. З экстрэмізмам. Так, з экстрэмізмам, а також мы, вядома, ведаем нашу мэту, чаму мы тут сёння граем, дзеля чаго, дзеля каго. Гэта палітвязні, ну, якіх шмат застаецца у беларускіх турмах, у лукашэнкаўскіх. Не ў беларускіх, яны Так, господарство, прошу пробачення, ми зараз мацуємо телефон. Тут Примацовуємо. вось партрэты чатырох палітвязняў на сцэне ўсяго, ну, іх, вядома, шмат больш. І адна з іх — гэта Каця Андрэева, наша сяброўка, наша калега, каляжанка, якая працавала на Белсаце, ведаеце ўсе, напэўна. І цяпер адбывае другі тэрмін ужо, пасля двухпагодную калоніі, яшчэ плюс 8. Страшна проста. І гэта як такая ілюстрацыя. Ілюстрацыя да гэтай ўсёй рэчаіснасці беларускай. Не буду я трымаць. Як прыклад, таму што пра ўсіх 1200 чалавек, ці там 1300, колькі іх дакладна, ніхто не ведае. Толькі больш-менш мы можам здагадвацца. Олег. Хутчэй за ўсё, і болей, чым 1200, 1300. А вось таму у кожнага свой лёс, у нас у кожнага ёсць таксама там сябры. Таму для іх таксама мы граем. І наш такі Ілля, вітаю. праектик называецца «Міністэрства любові» увогуле. Мы в асноўным, вось гэта Ежы Шарангоўскі, бас-гітара, ён паляк, вось. І я, Алесь Яшченко, мы крыху супрацоўнічаем творча з Алесем Дзянісавым, таму дзякую яму за запрашэнне перадусім. І што ж, ну, не будзем доўга, першая песня, яна мае рабочую назву «Дурылка», але яна мае іншую назву, гэта «Гімн падманутых дзяцей». Чаму так? Таму што жыў адзін хлопчык аднойчы, вось, звалі яго неважна як, і яму падарылі пеўніка аднойчы на дзень народзінаў. І вось ён узяў гэтага пеўніка і полюбіў так яго, пастаянна насіў з сабой, гуляўся з ім, а потым, калі пеўнік падрос, яго ўжо больш не маглі ў кватэры трымаць і аддалі бабулю з дзядулем. І аднойчы там былі іншыя таксама пеўнікі і куры. І вось па адным такім пеўніку там раз на тыдзень прыносілі да хаты бацькі ад бабулі з дзядулі прыносілі па адным, і ён заўжды пытаўся, ці гэта не дурылка, бо калі гэта дурылка, то я яго есці не буду. І так увесь час, конечно, яму казалі не, але аднойчы пеўнікі ўсе скончыліся. Таму выснова адна: дзесьці ён праскочыў. Таму гімн падманутых дзяцей. Сканаў дурылка, слёзы у вачах, больш не чуваць назоўку кукарэку. І дзе спачыў кульгавы недалёка, бульёніць у патэльні на вуглях. А можа, ліс, а можа, шкоднік твор, галодны набягаў з сухога лесу. І дым не менш за скончаная п'еса сышоў, нібы мой велічны актор. Сканаў дурылка, больш яго няма, і радасці тут меней, чым на кладах. За смерць герояў робіць толькі канонады, не ўжывіць гонар пеўніка віна. А можа, ліс, а можа, шкоднік твор, галодны набягаў з сухога лесу. І дым не менш ужо скончаная п'еса сышоў, нібы мой велічны актор. Дзякуй. Другая песня называется «Сатурн». Ну, тут как бы постараюсь коротко. Это песня, усе, напэўна, усім блізкая такая гісторыя ў жыцці. Калі ты маленькі, потым вучышся ў школе, потым в інстытуце, і ў цябе вось сяброў увесь час шмат, там ты тусуешся, ходзіш з імі туды-сюды на піва. А потым іх все менш і менш становіцца. У кожнага так, это иначе не бывае. Ну і вось аднойчы так сядаеш і думаеш, дзе яны ўсе цяпер, гэтыя сябры? Ці мы калісьці яшчэ збярэмся і думаем, а ну збярэмся, а можа, і не збярэмся. Карацей. Сатурн, хвілінку, я адчыню толькі слова, каб падглядаць. Всё, цяпер прекрасно. Дзе сябры твае, Сатурн, на чыім цяпер вяселлі? Усе ў чадзелі, ці сышлі на ясны взор далёкіх зораў, акіянаў, мораў. Застаўся адзін Сатурн. Дзе дарэзлівы тытан ходзіць па чужой арбіце, што павесніца і ў чужым краіне спіцца, ты ўжо не ў гасцях, ты яшчэ не дома, ты тут ці ты там, ты там. Калісьці трава была зелянейшай, і лепшым быў свет, і час быў наш. У вачах дарога, у вушах satisfaction. Цяпер тут асфальт, а раней быў пляж. На танцсвеце танцевала з Праметэем і Пандорай. Кожны прайшоў шлях, стаўшы чортам ці анёлам, сваім анёлам, табе знаёмым. У іх на тым свеце час. У турме Гіперыён думаў, хто ж яго пасадзіць. Сонца ўзыходзіць і паўзе па чорных кратах, чапарожых кратах, каляндарных датах. Няволі Гіперыён. Калісьці трава была зелянейшай, і лепшы быў свет, і час быў наш. У вачах дарога ўжо satisfaction. Цяпер тут асфальт, а раней быў пляж. Зараз. Дзякую. Сома. Мне приснился сон. О, нет. Пардон. Сон. Каляровы сон. Быццам з памяці выцягнуў. Я з вады яго выцягнуў, Утуляў я яго на што, захаваў я яго чаго. Можа быць, гэта я той сон. Можа, так, гэта я той сон. Сон быў як дзіця, дасць табе жыцця. У яго поўны келіх, а ты дзве вяселля. Прымаўляў я яго на што, захаваў я яго чаго. Можа быць, гэта я той сон. Можа, так, гэта я той сон. Не бядуй, калі сэрца рве, завіруха, мяцель рве. А ў мяне каляровы год на маёй рацэ тонкі лёд. Дзякую. Праз 24 гадзіны мяне ўжо не будзе. У гэтай кватэры, у гэтым пакоі, у гэтым палоне, у гэтай Гэтай кватэры, у гэтым палоне, у гэтым мярзотным мікрараёне, у гэтай кватэры, у гэтым палоне, у гэтым мярзотным мікрараёне. Праз 24 гадзіны запаліць святло. Заварушыцца за сценкай мой п'яны сусед. І усмешка кота з цудоўнай краіны застыне ў паветры і згасне наверсе. Усмешка кота з цудоўнай краіны застыне ў паветры і згасне наверсе. Alice of the Wonderland, як і ты, па той бок адгэтуль там. Беспранечны сэнс застаецца шараговай мэтай. Праз 24 гадзіны ў мяне на вашу 24 гадзіны ўжо не павернеш. Аб нашых хваробах напішуць на нашых крылах. І выцягнуць нервы, і выцягнуць нервы. Alice of the Wonderland, як і ты, па той бок адгэтуль там. Беспранечны сэнс застаецца шараговай мэтай. Вау! «Вера і любоў» па матывах ансамбля Pink Floyd. Калі за тваёй спиной Кровавник с ножом, лепей кровь машину крыть и сховаться за углом, где токи пастки Між ржавых ланцугов и летней смерти, Чым павяртацца зноў шэраг здольных Калёны паясніцаў ці ў гурт шалёных, якіх трымаюць у бальніцах і вывозяць, каб паказаць в астатніх веру і любоў. Браце, ратуйся, у сутарэннях ці склепа застылых. Мы ўсе прыйдзем туды псіхічна хворымі і прынясем з сабою прагу быць вольнымі. І тое, што не згасла вера і любоў. Браце мой Данко, асвяці ўсіх промнямі сэрца і святлом душы ты навучы іх верыць і любіць, ты навучы іх верыць і любіць. Пардон. Го-го-го! Выбачаюся за таке атрымалася нам. Но кто за вас в детстве не пускал самолеты, кто не хотел стать гуру, альбо пилотом, кто не будовал лестницу с петлею у неба, не дайте луне ко мне, не дайте луне ко мне. И калі рефреном загучаць, стрэлы паляцяць, вампіры на колер белы, вакол каналів марскіх узбярэжжаў, замкніце мяне ў вежы, замкніце ў цёмнай вежы. Бараздам вянцамі анёлам і дождж, і продаж багоў на галоўнай плошчы. Як жа ж забыцца на тых, хто з табою ў ланцугу, на тых, хто халодны, як рыба, працягвае дротам руку. Як жа ж забыцца на твой экіпаж, але ты вінаваты за кожнага з нас, ты вінаваты за кожнага з нас. В синім небе смерть, ти на кожному кроку, як шлях безмерний тягне до притоков, колькі малых принцаў у начным палёце яшчэ да цябе прыходзіць, яшчэ да цябе прыходзіць. Ціснуць абеліскі на сваіх герояў, стаў магутнай цемрай свет высокіх мрояў. І калі ты смерці не жадаў чужое, то значыць, твая са мною. Бо на заўтра абяцалі анёлам дождж і продаж богов на галоўнай плошчы. Як жа ж забыцца на тых, хто з табою ў ланцугу, на тых, хто халодны, як рыба, працягвае дротам руку. Як жа ж забыцца на твой экіпаж, калі ты вінаваты за кожнага з нас, ты вінаваты за кожнага з нас. Дзякуй. Ці ёсць тут Алесь Дзянісаў дзесьці? Алесь Дзянісаў, каб быў ужо гатовы, проста мы там дамаўляліся пра адну рэч. Алесь, пачакай, яшчэ праз адну песню, проста я ўжо гатовы. Ён гатовы? Ну так, мы хацелі разам там заіграць яшчэ апошнюю песню, а гэта будзе перадапошняя. Добра. Ага. Можа, яна такая павольная, такая балада, як прыемна казаць, там ужо лепш сесці. Не готов. Вось, песня называецца «Космас». І яна прысвячаецца усім беларусам, якія ў гэтай зале, кожнаму. Я зраблю. Кожнаму з вас, які ў Вільні таксама, і ў Коўні, і ў Востоку, якія не могуць свабодна дадому даехаць. І вось давайце ўявім гэты момант. Як там наш дом? О. Спадзяюся, што вось не ведаю, неяк не тое. Не, добра. Добра было. Цяжка вяртацца ў дзяцінства, гарод жаданы. В халодны дом уваходзіш, як кот па святах. У ім успаміны дзясятка гадоў роўна. У ім адбіваецца стоманы кроў чорным. І толькі над дахам зору плывуць пчолы. Космас не спіць. Я буду вымушаны пачаць зноў. Давайце, гэта была такая рэпетыцыя. Лепш строіцца. Соль. Дзякую, гэта важна. Не, бо яно было на добрым узроўні, я там пачаў камбінаваць, лепш я застануся на ногах. Космас. Цяжка вяртацца ў дзяцінства, гарод жаданы. Ну всё, третий раз счастливый. Цяжка вяртацца ў дзяцінства, гарод жаданы. Галодны дом уваходзіш, як кот па смятаны. І успамінаў дзесятка гадоў роўна. Ім адбіваецца снова і кроў чорна. Олег, я сочу. І толькі над дахам зору плывуць човны. Космас не спіць, космас для ўсіх роўны. Стоп, не рыпіць пад ключом замок іржавы. Дзверы важкія, ты робіш крок гляну. Посуд у кухні памыты, даўно не крануты. Два ручнікі вісяць на дзвінках, як пакуты. І толькі над дахам зору плывуць човны. Космас не спіць, космас для ўсіх роўны. Стары тэлевізар і Езус пуце лёгкі. Крочыць з іконай наўпрост па вадзе крохкай. Дыхаюць холадам ложкі, без сну стогнуць. Пыл на паліцы памерам з руку роўны. І толькі над дахам зору плывуць човны. Космас не спіць, космас для ўсіх роўны. Мышы ў шафе пасеклі абрус бабулі. Нас тут спыніўся, у доме ўсе паснулі. Дзякую, гародка. Алесь Дзянісаў, цяпер у нас. Мы ўжо всё. Вітаю ўсіх, хто далучыўся. Света, Таня, вітаю, вітаю, вітаю. Песенька, якая называецца «Міністэрства любові». Апошнім часам да мяне прыходзіць дзеўчына ў сне і просіць толькі: «Не маўчы, не размаўляй са мной уначы». Калі яе ніхто не кахаў і не любіў і не жадаў, яна пісала дзень і ноч: «Міністэрства любові, Міністэрства любові». А мой сусед, былы жаўнер, любіў закласці за каўнер, і за спадніцай кожнай ён цягнуўся, як Ален Дэлон. Але кахання ў жыцці, як не было, так не знайсці, і скаргі піша мой сусед: «Міністэрства любові, Міністэрства любові». Каханне ў жыцці як мост, яно ратуе як плячом, але і сэрца як ножом. Яно то ёсць, а то няма, яно пытае і ставіць нам, мяне пануць дзень і ноч. Міністэрства любові. Міністэрства любові. Дзякую. Алесь Яшанка, Ежы Шарундоўскі. Алесь Дзянісаў. Дзякую. Дзякую! Яшчэ раз вітаю тых, хто далучыўся. Так, я гляджу на Света і Таня далучыліся. Добрачка. Мгм. Ты яшчэ несеш? А, вот, Свет. Свет. Олесь, Олесь, твои 18. Не, 18 нет. Причем тут Няхай будзе 50, але ж твае. Дзякую. Можно прибрать этого, Убираем. этого, который Этого Денисова, да? А то вашего папу и вашу маму и там Дзякуй вялікі. А, это просто. Якія людзі? Я хачу яшчэ раз падзякаваць усім, хто арганізаваў гэта ўсё. Дзякуй вялікі. І, конечно же, усім, хто сёння граў на сцэне, Ежыку, Алесю, Андрэю, Леша. і Лёшу Жогіну. Что? Я пачну з Уладзіміра Караткевіча. Олесь, Олесь, гитару включи. Что? Гитару включи. Ну, господарство бывает, конечно, что ж робишь. Добра, што заўважылі, ну. Не, ну я могу, конечно, Не, але ж ты мог і так сыграть, ну это ж я нормально. себе вытянул. Ну так. Давай. Можно? Я еще раз повторюсь, что начну с Владимира Короткевича. Поглядим, как это будет, потому что я тут себе написал 33 песни, и треба скорочать список. Повешенным 1863 года. Коли идут на абордаж, и помнить волны не простят. Да вверху мачты экипаж с веками прививая стяг. Давно сдалась нам отсталь, и только зараз мы бором под стягом, что родной не хваль, забегая разом с кораблем. Крыли краины наша вель, приходит час народных снов, и нашей воле корабель не скоро нигде на дно. И сегодня вечный наш протяг, у неба на свидании дня уздымутся нас, як у море стяг, як куколь боку нельзя снять. Уздымутся нас, як в море стяг, якого Богу нельзя снять. Так потрошки будем раскочегариваться, але будзе шмат лірыкі. Гэту песню я хотел бы присвятить своей жонке. Надеюсь, она тут есть у зале. Я ніколі ў сваім жыцці не пісаў вершаў і ніколі ў сваім жыцці не пісаў нейкія прысвячэнні жанчынам. Хотя, ну, все, что были побач, здаецца, падаецца, были фэцкімі. У нас так на Гродзенчы кажуць. А з гэтай жанчынай мы ўжо 24 гады разам. Мне падаецца, што Владимир Короткевич зрабіў за мяне яшчэ раней. А я толькі гэта пачуў. Ветер книгу на окне читая, скучные сторонки стал лечить. Верш засыпал безом, отквітаючи, что стоит у чорним кармаче. Бы сказал, куды ты, братка, лезешь за своим коханням и тугой. Их не поравнать с цветением березу, с кветками вільготнымі яго. И коханая на подвоконне, стиснувши сукенку поміж пят, З-пад прасвечанай глядзіць далоні на нясмелы люд галубянят. З-пад прасвечанай глядзіць далоні на нясмелы люд галубянят. Ну, это не мне падзяка, потому что моя жонка это декабристка. Мы любили все. Вось, она просто вырашыла ўсё ж такі выехаць, згубіўшы ўсё ў сваім жыцці, дзякуючы свайму класнаму мужу. Я бы был классно не приехал. Ну так. Надпись на камені над крыніцай. Таксама Владимир Караткевич. Ворагі хмар смело знішчыць ішлі, і тады наша зямля бараніла зняборных сыноў. І зноў у мэтве яе адыходзілі храмы, гарады. Білі крыніцы, адтуль даносіла водгук званоў. У нетві яе адыходзілі храмы, гарады. Білі крыніцы, адтуль даносіла водгук званоў. У кожнай крапліне жыцця незгасальна звініць, звініць. Душы забітых абокі вітаюць саду, саду. Дзе мірыяды чужынцаў спытаю славенькі крыніц, і акіяна, якому імя Беларусь, Беларусь. Дзе мірыяды чужынцаў спытаю славенькі крыніц, і акіяна, якому імя Беларусь. З цемры засталі згуцня і крывадушна ішлі, ішлі. Але зямля і вада і дабро скаранялі той спрос. Будуць да веку крыніцы на гэтай зямлі, зямлі. Будуць навек мужны і мудры вялікі народ. Будуць навеку крыніцы на гэтай зямлі. Будуць навеку народ. Я про то, что песня где-то, ну, в смысле, верш был написанный Короткевичем здесь в каких-то там 70-х годах. Это, ну, для того часу это было, конечно, крайне революционно. Когда будовались, ну, скажем так, ну, советы, там, все такое, советский человек, а тут, о, тут, там. А далее я хотел бы, ведаеце, перайсці да. Чалавека, якога, ну, творца. Вот як бы працяг, я просто тут кажу, што прыходзіцца просто на хаду, так, можа, чакай, скарачаць штосьці, і я ўжо згубіўся, таму што раздрукаваў плейліст, а плейліст ужо цяпер як бы, ну, трошачкі не падыходзіць да таго плейліста, які быў. Ну, добра. Добра, давайце тады. Вы ўсе ведаеце, сейчас Гародні. У кожнага свой свет. Пружанах свой свет, у Берасці свой свет, у Мінску свой свет, у Гародні свой свет. Могилевец немного. Могилеве цемра. Що ти зробиш? Утварае дарога, знак крыша старога, і вакол мяне нікога. Свободная зорка, нібы там прокатился по морю. Молоденькое окно же. Один при всем небокране камень у змею сбираю, а прочь неба нічого не маю. Один при всім небокраю камень у жменю збираю, а прочь неба нічого не маю. Хто не ведае, гэта Данута Ягаўна Бічэй. Гэта апошні наш класік, якая асабіста ведала і Караткевіча, і Быкава, і Янку Маўра, і шмат яшчэ каго хочаце, Гора Барадуліна і гэтак далей. Гэта апошні чалавек, і вот она зараз пражывае у Гародні. Дай Бог ёй здароўя, потому что она уже вельмі старенькая тетечка, уже бабулечка. А вот еще один гродзенский поэт. Снег ідзе, налетела на гродно зима, Ходник слизкий и узкий, мур высокий туман. Сегодня с гэтага боку гуляю мимо яе. А кто будет, а что будете завтра молчать? Анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои. Наша колбаса славы от польской царской поры. Тут сидели великие люди с подручников с Макары. Сегодня с гэтага боку гуляю мимо яе. А что отбудется завтра, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои, молчать, анёлы мои. А народ бежит и штукается, нема часу ему гулять. Демократы. Якая трэба красці і зарабляць. У правінцыі гора вясёлая, мы не вязні, вязні не мы. Голубы лятуць над касцёлам. Слизкий ходник каля турмы. Браво! Далее я хотел бы паспяваць песню, якую прысвяціць усім людзям, якія зараз змагаюцца за Украіну. Там шмат беларусаў розных поглядаў палітычных і так далей. Я знаёмы з рознымі правымі і левымі. І аднаму анархісту, майму добраму приятелю, скажем, не сябру или приятелю, выратаваў жизнь, жыццё на поле боя фанат «Динамо Київ». У звычайным жыцці яны, хутчэй за ўсё, былі бы ворагамі, але на поле боя там всё па-іншаму. Гэта песня на верш Анджея Пачобута. Надзеі няма, як ніколі навокал пакора. Ты палонна, захавалася зброя, і вусны ўсё шэпчуць праклён за зброю. Глянь, у руках за зброяй. Зрабіць гэты крок, ось умирай, першым націснуць на спуск один раз. Не вытекли один раз пазбегнуць пагон за зброй. Я у руках за зброй. Што будзе потым, усё роўна, што потым гэта глухая смерць, яку цуна не скончыцца барацьба за зброю. У руках за зброю. Я забыл сказать, что это мой приятель, городенский антифашист, анархист, уже 3 года як воюе в Украине. А жыццё яму выратаваў ягоны магчымы вораг. Слухайце, я абяцаў сёння зрабіць, заспяваць новую песню, і сапраўды она прагучыць зараз упершыню. Працяг таго, што гэта быў Анджэй Пачобут, вот на ягоны верш песня. Гэты верш быў напісаны, я так разумею, дзесьці на пачатку 2000-х, напрыканцы 90-х. Але ён не згубіў сваёй актуальнасці нават у 2025 годзе. Генералы сусветнага шчасця з усмешкай рыхтуюць вайну, што будзе новым Асвенцым, ці проста пасадзяць у турму, што будзе з табою заўтра, калі распачнецца вайна, калі ашалелы фюрэр заве, хай будзе вайна, сушая, сушая свята. Танчаць, сукі, эх, сушаты. Татальнасць ваенскага свята уцягвае ў вір падзей. Тут за, а там тыя супраць. Сістэма мацней і мацней. Рабы ў далоні пляскаюць, халупы віляюць хвастом, а мілы каханы фюрэр уваходзіць у кожны дом, сушае, сушае свята. Танчаць, сукі, эх, сушаты. І танныя гарэлкі мора, бо што нам патрэбна яшчэ? Размова аб нашай нядолі і ціха сядзем у куце. Свабода круціцца ды згінуць пад п'яныя слёзы сяброў. Яны нас, напэўна, пакінуць, і стыне ў жылах кроў, сушае, сушае свята. Танчаць, сукі, эх, сушаты. Sorry. Слухайце, я тут пакуль што з гармонікам разбіраюся, можа, ёсць нейкія пытанні, то я гатовы адказаць. Я не гатовы абмяркоўваць сваё сексуальнае жыццё і сваю радню. А на ўсе астатнія пытанні я гатовы адказаць. Вось, калі ёсць, то калі ласка. Не, попросту аплодист. Што-што? Попросту аплодист. Аплодисмент. Я подумал, что это снова какие-то курицы на трубке. Добра. Ну, далей. Які дзяцел Бог не заўважыць. Мы ўжо паціху ідзём да таго, што тут на сцэну выйдуць яшчэ людзі. Акрамя мяне. Вось. Я хотел бы еще слово попросить. А, так ласка, ласка. Слухай, ты меня палюбіш. Хачу крышачку падрыхтаваць свайго сябра, каб хто мне ў жыцці сказаў, што я гарэлку буду піць і заниматься. Што будзем сябраваць. Але хочу распавесці невялічкую гісторыю. Мажліва, не зусім цяжкая калонія ў мяне была ў Бабруйску. Ты сидел у еще такие мягкие часы. А, я сидел так, пасля 20-го. Але я беларускамоўны, таму асаблівае да мяне стаўленне было. Прыхадзілася і пад дажджом памокнуць, спаць і без шыбы. Ну, что тут уже казаць? Мы уже повыходили. І зубы аб цэнгу рваць. Всё ў жыцці было. І вось у самыя цяжкія часы свайго жыцця, нават калі трапіў на промку, уже было, думаў, палёгкасць нейкая будзе, крышку лягчэй, а калі вось гэтыя белыя яны лавілі галубоў, падпальвалі іх і назіралі, як яны летаюць, гарэлкі. Вось у такія часы я адыходзіў дзесьці ў голас, дзесьці пра сябе. Спяваў гусла. Гусла будзе, але пазней. Я не пра зараз, я ўвогуле кажу, я гісторыю распавядаю. Так у маім жыцці здарылася, што недолго пасля вызвалення пашпацыраваў па волі. Врэшце паехалі мы зноў. З аднаго такога затрымання выйшлі, моя жонка сказала: для мяне адкрылася яшчэ адна Беларусь, невядомая для мяне. Ты як хочаш, я паехала. Ноччу пачалася эвакуацыя. Трапіўшы сюды, я пачуў нашы дуды, пазнаёміўся з Алесем. Першае, дзе ён спяваў, гэта была акцыя Дня палітвязня. Ён самастойна зразумеў, што адбылося невялічкае такое затрыманне па часу, і людзі яшчэ не прыйшлі. Просто взял на себе кіраванне ўсім. Адразу людзі аб'ядналіся. Дзякую. Перадаю сябра слова. Дзякуй вялікі. Слухайце, мне сапраўды цяжка зразумець, што там перажылі. Ну, у сэнсе, наколькі кідалі. Вось, але збольшага я сядзеў у такія часы, калі яшчэ выдавалі бялізну. Сёння надо подумать, да? Прикиньте, мне дали, ну, в 2012 году мне дали, сколько там суток, 12, 12 суток, не памятаю, дали, и на чем мы повели мыться. Сегодня, ну, вот мне калі рассказать, распавесці людям, которые сидели в сегодняшних умовах, конечно, они будут роготать. Вот. Ну, а эмигрантская песня — это Андрей Ходунович. С Андреем Ходуновичем меня шмат чего связывает, и сегодня еще что-то прозвучит. Я ему дослал мелодию, он просто награл аккорды и сказал: «Слухай, давай что-нибудь эмигрантское замутим». И у него атрымалася классная песня. Можно мы немного гитару трошачкі потише? Дзякуй вялікі. И свет параўнаць з больницей. Дзе хочам змяніць, спакой не стало меньше. А дым окно завалится, и просто все заваливает, чувак, я не могу петь, я тебя не чую, гитару все забиваю. Добра. Можна зрабіць просто Зараз, цішэй? зараз. Дзякуй. Адну к званніцы, каб волю дастаць рукой. Дзякую. Другім малочныя рэкі і проста ў вырае масты, з якіх спяваюць нам рэкі няскораныя каты. Цяпер благаславіце вы мае, людзі тых гадзін. Пайшлі мы вясёлцы ў выры, трапілі ў карантын. Нібы ў забытай паэме, дзе слоў даўно не чутно. Две крацы і нядзелі ў чорна-белым кіно. Эмігрант, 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 ветер збівае з думак і ног. Бачым свой край у снах, з воляй долей. Эмігрант, эмігрант, выбарцы лёс, коціцца па небе з кантрабандаю воз. Взор в очах от слез становится болей. Это вельмі менская песня, потому что писал тэкст мінскі творцы. Сплаваюць туды, дзе рэпі, у новы цудоўны свет. Сляпянка з вялікай сліпні з-пад веек глядзяць у свет. А свет гуляе з душою, пакуль да мэты бяжым, і робіць сваё чужое, як дома сваё чужым. Мы дзівімся новым стылям, мы дыхаем пра запас. Гадзіннік пад іншым шпілем паказвае іншы час. Згадзі на чужой прасторы збіраем гнёзды свае. Шабрак з вясёлкавай торбы надзею нам падае. Эмігрант, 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 ветер збівае з думак і ног. Бачым свой край у снах з волей долей. Эмігрант, эмігрант, коціцца па небу з кантрабандою воз. Взор в очах от слез. Ну, у сувязі з тым, што мы скарачаем праграму патрошачку, таму што мы тут. Хто ж, выходи, на сцену. Ты только, эпилог. Это притон! Это притон. Звычайна, мы этой песней сканчаем концерты. Ну, не то, что сканчаем, а просто мы не играемся вот в эти веселые штуки, когда там все сходят со сцены, и потом снова вяртаюцца. А? Все сидят, не? Выходим все? Не-не-не. Не, пакуль што хопіць аднаго, а один наступны ўжо вы выходзіце яшчэ. Да, мне вельмі прыемна бачыць у гэтай зале аднаго з нашых дудароў, Сережу сидзіць, я ўжо яго ўжо упоминал. Леша Жохин, где ты, родной? Без тебя не можно подключить. Был між іншими гэты край, кому пекло, а кому рай. Жил покутно, збройно и брашно. У истории наших веков тяжко першие сто радков. Гэта потым сумна и страшно. Жив подпорный бой писать, лишь про это не читать. Молодые мы, те старые. Покуль вечности придет час, под себе не закормит нас. И сторонкой книжной накрыет. Не той аккорд я взял. Все, оставьте. Все, это ем, ну, баян. Так я им сказал, они там где-то тупанулись, наверное, Остатние Петро выходят. Марченко, удзельнік гурта Ірдарат. Ну, былы, окей. Ну, а теперь ён значна больш важнейшы чувак, таму што ён адзін з тых, хто узначальвае дударскую школу ў Варшаве, цэлая беларуская дударская школа ў Варшаве. По-моему, гэта страшэнна круто. Так. Це прийнято стікло так. Ты май? Оу! Так, теперь бы знайти то, что у меня было. И оно тут. Это вельмі добра. Я уже казал, что мы вернемся до Ходоновича. Андрей Каданович выдаў некалькі кніжак сваіх перакладаў вершаў. І зараз прагучыць дзве песні на верш Уільяма Батлера Йейтса. Что еще сказать? Ну, ирландец, які пісаў па-ангельску. При этом довольно крутой чувак. Я его говорю, калі па-ірландчыку, ну, может быть, мы еще дакранемся. Ну, Я не вижу подобным на нас Бульба, ніхто не розмовляє по-ірландську, і, ну, і, ну, дистилят, і так далі. Червоний кришить на френд. Хвоша з левой руки все ломишь ушат. Наша моц перед гнется, у нас скоро на сердцах пылает светло очей. Catherine, Dusty Cohen. Ветер куклы выгруженной хмары над кровом. Нас старожитным прахом смерть и страх дочерей. Только не сгасли на те, покуда мы кахаем ее. Кэтрин, дочку Колина. Кэтрин, дочку Колина. Кэтрин, дочку Колина. Желтые хмары озера придет на бар. Ветер трой с поветра слева плюется в бар. Наша кровь, как повозка веруем, хлебом серым. Только свечки перед распятием, перед тобой горим. Кэтрин, дочка Колина. Кэтрин, дочка Колина. Кэтрин, дочка Колина. Кэтрин, дочка Колина. Хто не ведае, адкуль гэта взялась Кэтлин, дачка Калміена. Ірландцам было забаронена хаця бы хоць штосьці казаць, честно. Ірландцам нават было забаронена называць Island. І тады яны пачыналі как-то так вот. И вот Кэтлин – это одно из назоў, як паміж сабой ірландцы называлі Ірландію. На жаль, наша Беларусь можа прыйсці да таго, што будзе забаронена нават такое слово, як Беларусь. Yeah! Я з Ірландыі, я са святой Ірландыі. Жыццё адно, і ты адна, а і я адна. Хадзем са мной, звала яна, патанчуем у Ірландыі. Почему счастливым строем, один с веселой грамоты я стал настрою. Тут покажем до тут если хочешь, если тепло и приятно, и дура на всю ночь. А я Жыццё адно, а я з Ірландыі, я са святой Ірландыі. Жыццё адно, і ты адна, хадзем са мной, звала яна, патанчуем. Жыццё адно, і ты адна, хадзем са мной, звала яна, патанчуем. Догнал? Питон, догнал? Питон ёсць тут? Старый питон догнал. Адзін хлопец быў няшчасны, на жыццё грашаў, за шчасцем заглядаў паказаў. На цягніку пакінуў родны дом, а сёння ён на траве выбівае сон. А я ён. России. Души спокоя, сердце разом, без России. За белость за безгаза, Thank you. Трывожна, трывожна. Колено друга позабрать. И за ним подняться захотел. Было ясно, ничего не дома. Всего за край, цветет снова война. Ты просто вязкого окна. Смеется земля, и молчит знакома. С минутой час пропал Здаецца, і шляхом няма назад. Твоя смерть на полночи Откликнется усё, как может сон. Слухайце, мне тут струна порвалась, это уже знак, что уже пора завершать. Потому что Пять целых струн. Пакуль я натягну, не, она перестане просто, ну, гітара не будзе добра строіць, разумееце? Ну, і таму у нас яшчэ засталося тут, ну, 3-4 песні, я думаю, што на гэтым ужо трэба завяршаць. Далей будзе песня старога-старога гурта «Кальян», аўтар слова Андрэй Сакалоў. Это наш агульны калісьці быў сябра з Андрэем Мелешкай, які тут прыехаў акурат з Беластока, мой даўні гарадзенскі сябра Віку. І ён тут прывез маечкі нашы. Я тут зноў жа я з гэтага капейчыны ніяк не буду мець. Але чувак штосьці робіць. Вось, і хацелось бы яго неяк падтрымаць, а не так шмат зарабляе, каб купіць усе гэтыя ягоныя дзяшоўкі. Стрелу в спину, призначений голоса, тебе как стрел. Свет, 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 тебе как земля пахла. Наши обои вяжут нас туды. Жить! Я так хотел размовлять с собой в ночной тишине. Ты повинен памятать о тем, что вы сами писали, писали в правилы. Этой гульни ты повинен, что себе, а не почуешь загадки вокруг. Небезпечный свет, вернулся потонула на мокрому огню. Ты падали на нас радиоактивный свет. Радиоактивный свет. Радиоактивный свет. Радиоактивный свет. Пора помирать. Але нешта замена жить. І нехта хацеў нас увесь час выбачаць, але мы так хацелі любіць, эй, кожны з нас, прайшоўшы свой шлях, паспеў пакінуць свой след, і калі мы зразумелі, што нешта не так, пайшоў радыёактыўны свет. Дзякую, да пабачэння. Воу! Ого. А зараз будзе банджо. Командир, вперед! Наперад, давай! Зараз слэм устроим, ну. Поднимите веки, позовите Лунтера. Бункер. А вы на Ну, так, позовите. У нас тут две песенки, и все ж таки я приехал уже, да? Тоже пора, ну, на финише треба будет что-нибудь веселое, такое совсем веселое. Далее будет песня, Ярик, здорово, будет песня на верш, ой, что это кавер The Pogues. Кто не ведает, что такое The Pogues, але ведает, что такое Dropkick Murphys, The Real McKenzies там, и там, Flogging Mollies, то ведаеце, што гэтыя гурты нарадзіліся толькі дзякуючы Шону Макговану і ягонаму гурту The Pogues. Я собі хочу сон, себе вони гуляв, я лишив шанку, я всегда герой, а я сказал, я давай, я хочу, я хочу, я заскочу, заскочу. Гулял со смертью в покер, один прошелся в РВ, меня на ДВП, вы собрали воды, такое щеко, вы нас я прошу, больше ночи дают, я прошу, заскочу, я заскочу, заскочу. А хочешь компанка? У Марии разбилась 15 кругляка. Я крочу, больше ночи даю днем ночью. Я крочу, заскочу, я заскочу, заскочу. Я крочу, больше ночи даю днем ночью. Я крочу, заскочу, я заскочу, заскочу. Я крочу, больше ночи даю днем ночью. Я крочу, заскочу, я заскочу, заскочу. Заскочу, я заскочу, заскочу. Ой, заскочу! Ну, а далей будзе Ежы Філас. Чамусь усе ведаюць толькі піжама порна і срахі на ляхі, а насамрэч чувак адсядзеў у 70-е годы за антыкамуністычную дзейнасць, неважна за якую. Важна, што супраць сістэмы, якая падаўляла. Чорны хлеб і гарбата, як вядома, у нашых турмах выдаюць гарбату. Таму ў перакладзе Сашы Памідорова гэта гучыць як чорны хлеб і гарбата, а ў польскім варыянце чарны хлеб і чарная кава. У вагоне раззявана, у турму вязуць цябе, мае свет чатыры блокі, і мяне няма нідзе. Як расплюшчу свае вочы, сумна стала на душы, па шчаках пацяклі слёзы, і я зразумеў тады: чорны хлеб і гарбата, падарожнікі самотны, а мы ўсе шукаем шчасце, хто завецца свабодай, чорны хлеб і гарбата, спадарожнікі самотны, а мы ўсе шукаем шчасце, хто завецца свабодай. А дзе брацік мой матуля, за жалезнымі дзвярыма, чорны каменны гадуе, чорны хлеб і гарбата, спадарожнікі самотны, а мы ўсе шукаем шчасце, што завецца свабодай. Тут і бойка распачнецца, маладога шчыміць вязні, вырастае ў сэрцы. Цела выкінуць на смецце, а глядзі, душа за смерцю, як чатыры бокі свету, назаўсёды ў гэтым свеце. Чорны хлеб, чорна гарбата, сама душа, вышел свод, чуя души, добрый зрелище, чорны хлеб, чорна гарбата, сама душа, вышел свод, чуя души, добрый зрелище. Слухайце, госпадзі, божа мой. У мяне ўсё на галаве прыліпла. Можна банку? Дзякую. Так як тут прысутнічае мой сябра, з якім я знаёмы з 1992 года, я яго люблю і ведаю значна больш, чым сваю жонку. Песен яму не прысвячаў. Але мы натуральна. Але ёсць пару песен, якія мы выконвалі. На жаль, на гітары няма ўжо адной струны, таму яна можа быць там трошачкі. Алесь, схема Мне бы хотелось бы. Зараз табе дадуць другую гітару, што ты перажываеш? Так. Так. Леша меня просто уже выручал. Неяк мы гралі с Лешей и с Андрюшей в некім пабе. У бэкдор, які зачыняецца. Ой, ты про это сказал? Так. Ты же хотел сказать. Сказал, сказал, сказал. Сказал за это. На жаль, так, 30.04 астатні канцэрт. Запрашаем усіх. Наш посол запрашаем. Зараз прагучыць апошняе, ужо прабачце, але усе стаміліся, і я ў тым ліку. Песня, яна не будзе па-беларуску, яна будзе менавіта. Што вы хацелі сказаць? У сэнсе? Конечно. У сэнсе, я тут не кірую, хто выступае. Я слова не даю. Ну, і, дарэчы, зноў жа актуальна, калі ёсць пытанні, таму што апошняя песня, ужо потым я пайду, і у меня уже будет не до ваших пытаний. В каком году было восстание Спартака? Что-что? В каком году было восстание Спартака? Так это наши еще. Историки. И не поспоришь, да? Это песня на Тарсянце. Леша, не переживай, не прогули. Я там театр не взял, потому что гитара не моя. В нашей дворы поселился мент. Мужики набрались в Москве. Было все спокойно, не было печали. Все выпивали домино, забивали. И вот теперь такая херовая новость стала, як у вашем горле кость весна. Сонейка красота. А в нашем доме новоселье мента. Ясна, Сонейка красота. А в нашем доме новоселье мента. Все мужики на нашем районе по малолетке отметились на зоне. Дядя Коля сказал, что каждая ворона знает, что интернам заслали масоны. Дядя Маря кричит: Провокация! Все менты нетрадиционной ориентации. Весна, Сонейка красота. А в нашем доме новоселье мента. Весна, Сонейка красота. А в нашем доме новоселье мента. На новоселье менты бухали, всю квартиру засрали, прабачце, заплевали на балконе, жарили шашлыки. Ну, а шо они не люди? Не мужики? На утро мент с балкона полез чинить розетку. Приехала потом за ним медицинская каретка. Весна, Сонейка красота. А в нашем доме похоронены мента. Весна, Сонейка красота. А в нашем доме А в нашем доме новоселье мента. З великої квартири переїхав у таку 2 на 1,5. Посвящается всем пидорасам. Я не гомофоб, але всем пидорасам, которые приходили до моей матери и довели до хуткай дапамогі. І я так разумею, будуць і далей прыходзіць, я так разумею, што у нас шмат у каго ёсць людзі там, за кардонам. Прабачце, што ўсё ж такі палякі скончылі, прабачце за мой французскі, але проста, ну, ужо проста здаюць нервы. Але між тым жыве Беларусь і жыве вечна. Жыве! Все в сад. Дзякую! Дзякуй вялікі ўсім. Дзякую! А я хотел бы попросить. Я хотел бы попросить усіх, хто прымаў удзел у сённяшнім канцэрце, усіх выступоўцаў падысці на сцэну. А пакуль я скажу, калі я памру, ой, Госпадзі Ісусе, я жыву ў Беларусі. Калі я памру і Пётр мяне сустрэне ля брам раю, і ён запытае, у чым твой сэнс жыцця быў, я кажу, што калі у Денисова рвалась струна, я даваў яму гітару. Вообще курить потом. Ну і, даражэнькія, па-першае, папрашу скончыць эфіры усе. Все, спадарства, усім пока. Усім пока. Все атрымалася добра.